Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Мы з вами, як птушачкі, спяшаемся сустрэць новы дзень, каб не прапусціць усё самае цікавае. Прабач, Кася, аднак не ўсе птушкі прачынаюцца на досвітку. Некаторыя з іх вядуць начны лад жыцця. І раніцай уладкоўваюцца спаць. Правильно, Дарыночка, ёсць такія птушкі. Яны ўначы палююць, а днём адпачываюць. Калі вы пра соў і філінаў, то я іх не бяру ў лік. Чаму, Кася? Як чаму, Дарыночка? Яны палююць на мышак, а філін, ой, нават на зайцоў. Філін сапраўды зрэдку такое практыкуе. Совы ж цікавяцца ў асноўным мышамі і рознай дробязю. Але філін, мамачкі мае, філін, нездарма яго завуць пугачом. Што расказваць, Кася? Давай лепш пакажам Дарыне і нашым тэлегледачам невялікае відэа пра начных драпежных птушак. Вы самі здымалі? Жартуеш, Дарыночка? Каб трапіць у кіпцюры? Ні за што на свеце. Нашы сябры-арнітолагі збіралі матэрыял пра су і пугача. А мы з Лесікам толькі расказ падрыхтавалі. Тады давайце хутчэй глядзець. Ку-ку, хто там у дупле? Не зязюлі, вядома, а страх і жах начнога лесу – сава. Дакладней, сыч. Ну, сыч, няважна. Ён таксама з сям'і савіных. Толькі зірніце на яго вялікія вочы. Паглядваеце дастаткова цёмна, каб адправіцца на паляванне. Ці не будзе дажджу? А вось і філін. Ён жа пугач, самы буйны прадстаўнік сям'і совападобных. Важыць каля 3 кілаграмаў, а крылы распроствае амаль на 2 метры. Уяўляеце? Бачыце, як круціць галавой? І шыю сабе не скруціць. Ух, бамбіза! Ну-ну, Кася, навошта ты так пра яго? Зблізку філін нават сімпатычны. Пухкі такі, з вялікімі вачамі. Драпежнікі не выклікаюць у мяне сімпатыю. Хаця гэтыя вушкі над вачамі сапраўды даволі мілыя. Насамрэч, на галаве філіна не вушы, а выцягнутыя пёры, якія дапамагаюць птушцы падчас дзённага адпачынку злівацца з наваколлем. Маскіроўка. Накшталт таго. Са слыхам гэтыя доўгія пёры не маюць нічога агульнага. Такія ёсць і на галавах у некаторых соў. Таму іх так і назвалі вушастыя совы. Правільна, а сапраўдныя вушы савы схаваны пад пёрамі па баках галавы. Таму совы і круцяць галавой, каб больш дакладна вызначыць месца, адкуль даносіцца гук. А слых у соў выдатны, мае даражэнькі. У цемры яны імгненна і дакладна вызначаюць, дзе шамаціць мышка пад паўметровым пластом снегу. Так, совы прафесійныя драпежнікі. Днём яны таксама нядрэнна бачаць, аднак большасць палюе пасля таго, як зойдзе сонца, ці перад світаннем. Паколькі вочы ў савы спераду, а не па баках, як у іншых птушак, а вушы нерухомыя, яна вымушана раз-пораз паварочваць галаву, каб усё трымаць пад кантролем. Пер'е соў таксама незвычайнае. Крылы птушак пакрыты своеасаблівымі махрамі, якія глушаць гук. Таму яны лятаюць нячутна. Што ж, няхай ляціць сабе сава па сваіх савіных справах, а мы вяртаемся ў студыю. Цікавы і пазнавальны ролік, сябры. Амаль міні-фільм. Дзякуй вам вялікі. Рады, што табе спадабаўся. Упэўнены, нашым тэлегледачам таксама. А зараз давайте адпачываць і глядзець мульцік. Вось такая гісторыя. А зараз я хачу пацікавіцца, як вы ставіцеся да экзатычных хатніх гадаванцаў? Калі гэта скарпіён ці, мамачкі, тарантул, адмоўна. Я іх проста баюся. Баязліўка. Яны па-свойму цікавыя. Я пытаюся не проста так, а таму, што сёння міжнародны дзень хатніх казурак. О, віншую тых дзяўчынак і хлопчыкаў, у каго ёсць экзатычныя хатнія гадаванцы. Ой, смелыя вы, сябры, аднак. Я жах, як баюся павукоў. Ёсць зусім не страшныя казуркі, Кася.
нават смешныя. Напрыклад, палачнікі. Палачники? О, что за диво такое? Перший раз чую. О, палачнік табе спадабаецца. Ён з атрада прывідавых. Знаёмцеся! Палачнікі вельмі дзіўныя казуркі. Яны так цудоўна маскіруюцца сярод галінак і лісцікаў, што іх цяжка заўважыць. О, и правда, зусім не падобна да іншых казурак. Нібы танюсенькія галінкі дрэва. Яны жывуць на раслінах. Ой, высовываюцца так раптоўна, быццам сапраўдныя прывіды. Ай, якія цікавыя! І адкуль яны такія? У прыродзе палачнікі жывуць у тропіках і субтропіках, хаця некаторыя з іх сустракаюцца ў Расіі, Аўстраліі і ЗША. Палачнікаў больш за 3000 відаў. А ў якасці хатніх гадаванцаў іх складана трымаць? Не думаю. Палачнікі звычайна харчуюцца лісцем раслін. А намскаму палачніку, напрыклад, падабаецца лісце малін, чорных парэчак, суніц, шыпшыны, бярозы, глогу і гібіскусу. А дзе ж яго ўзяць узімку ці ранняй вясной? Дрэвы і кусты яшчэ голыя. Пра гэта трэба паклапаціцца ўлетку і замарозіць запас лісця свайму экзатычнаму хатняму гадаванцу. Зразумела. Акрамя прыдатнага лісця, палачніку больш ніякіх асаблівых умоў не патрабуецца? Аптымальная тэмпература для ўтрымання палачнікаў ад 22 да 25 градусаў. Калі ў кватэры цёпла, падагрэў ім не патрэбны. А яшчэ час ад часу сценкі хаткі палачнікаў трэба рабіць вільготнымі. О, ну вядома, гэтым дзіўным істотам трэба піць. Палачнікі зусім не агрэсіўныя, не кусаюцца. Іх можна пускаць прагуляцца па руках. Як смешна кручаць! Абыходзіцца з імі трэба вельмі асцярожна, каб не пашкодзіць лапкі. Ой, яны такія танюсенькія, нават боязна да іх дакранацца. За гэтымі сімпатычнымі прывідамі лепш проста назіраць. Ага, і адшукваць вачамі, дзе ў зеляніне схаваўся твой экзатычны хатні гадаванец. Ой, падабаецца ён мне. Фантастычная істота. Па-добраму зайздрошчу тым, у каго ёсць такі маленькі прывід. Вось бачыш? Зараз, Кася, ты ведаеш, што сярод хатніх казурак сустракаюцца вельмі сімпатычныя. Дякую вам, сябры, што пазнаёмілі мяне з палачнікам. Рады, што ён спадабаўся табе. А зараз давайце глядзець мультфільм. Ну як, адпачылі? Ага! А зараз я прапаную вам падарожжа ў адно з самых прыгожых месцаў нашай планеты. Куды, Лесік? Вы бачылі калі-небудзь лунаючыя горы? Лунаючыя горы? Лесік, не? Тады ляцім. Лунаючыя горы, так жыхары правінцыі Хунань, што ў Кітаі, завуць высокія каменныя слупы. Ого, якія дзіўныя горы! Больш за 3000 калон з пясчаніку і кварцу выцягнуліся ў неба, утвараючы загадкавы каменны лес. Маляўнічае месца, Лесік. Згодны. Нацыянальны лясны парк Джанцядзе – аб'ект сусветнай спадчыны. А чаму горы такой дзіўнай формы, Лесік? Яны з'явіліся каля 300 мільёнаў гадоў таму. Ого! І за доўгі час разбуральнай эрозіі горы набылі незвычайныя формы са шматлікімі выступамі і шчарбінамі, на якіх ледзь трымаючыся туляцца дрэвы. Горы ў тумане нібы лунаюць у паветры. Менавіта, таму іх празвалі лунаючымі гарамі. Ой, якое хараство! Як казачная краіна! Ці фантастычны фільм. Тут мноства назіральных пляцовак. Ёсць і пад'ёмнікі, якія ў момант дастаўляюць турыстаў на вяршыню. А таксама шкляны мост. Ой, і як турысты не баяцца хадзіць па ім на такой вышыні? Вышыня 300 метраў. Мост трывалы і надзейны. З яго можна палюбавацца каньёнам, возерам і вадаспадам.
Прыгажосць нерэальная. Ой, я сам у захапленні, але час вяртацца. Дякуй, Лесик, што паказаў нам такі цуд прыроды. То, сябры, прыйшоў час развітвацца. Добрага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Шчаслівага і вясёлага. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! Ха-ха.